Падтапленні, паваленыя дрэвы і перабоі ў працы грамадскага транспарту. У Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў распавялі пра наступствы учорашняй непагадзі. У выніку залеваў, граду і моцнага ветру ў Менскай вобласці зафіксаваныя 33 выпадкі падзення дрэваў. У 3 раёнах беларускай сталіцы назіраліся праблемы з курсаваннем грамадскага транспарту. Нарабіла стыхія праблемаў і энергетыкам. Адключэнне электрычнасці зафіксаванае ў 170 населеных пунктах краіны. У асноўным у Градзенскай, Менскай і Магілёўскай вобласцях. Для аднаўлення падачы электраэнергіі задзеяныя 60 аварыйных брыгадаў Мінэнерга. У некаторых пацярпелых населеных пунктах працуюць часовыя дызель-генератары. Памаранчавы ўзровень небяспекі абвешчаны метэаролагамі і на сёння. У большай частцы краіны чакаюцца залевы і навальніцы, часам град. Парывы ветру будуць сягаць 24 метраў за секунду. У Нацыянальным банку назвалі афіцыйную прычыну збою ў працы банкаўскіх картаў. Са словаў віцэ-старшыні праўлення Нацбанку Андрэя Картуна, збой адбыўся праз планавае абнаўленне сістэмы. Многія маглі ўбачыць адмоўны баланс або нейкае спісанне грашовых сродкаў. Грошы нікуды не зніклі, ніхто іх не спісваў. Гэта не была вірусная атака або ўзлом, а пэўны тэхнічны збой пры чарговым абнаўленні сістэмы. Маглі пацярпець усе, у тым ліку працаўнікі Нацыянальнага банку, беларускага міжбанкаўскага разліковага цэнтру і звычайныя грамадзяне. Нагадаю, у сераду кліенты 3 найбуйнейшых дзяржаўных банкаў сутыкнуліся з тым, што грашовыя балансы на іхных картках абнуліліся ці нават сышлі ў мінус. У банкаўскім працэсінгавым цэнтры прызналі тэхнічны збой і некалькі разоў пераносілі абяцаны тэрмін яго ліквідацыі. У выніку грошы на карткі беларусаў пачалі вяртацца толькі ў наступныя сотні. Са словаў Картуна, дзейнасць банкаўскай сістэмы цяпер цалкам адноўленая. Трагедыя ў Віцебскім раёне. Купанне кампаніі дзяцей у Дзвіне скончылася гібеллю 10гадовага хлопчыка. Тое, што дзіцё пачало тануць, заўважыў рыбак на іншым беразе ракі. Мужчына выклікаў ратавальныя службы, але тыя не паспелі ўратаваць хлопчыка. Сур'ёзнае дарожнае здарэнне на Меншчыне. У выніку сутыкнення легкавога аўта з цяжкавіком пацярпелі 4 чалавекі. Аварыя адбылася ўчора днём на дарозе Менск-Мікашэвіча непадалёк паселішча Мачулішчы. 62гадовы кіроўца МАЗа, выязджаючы з другаснай дарогі, не надаў перавагі Сітраэну. У выніку сутыкнення кіроўцы легкавіка ды 3 ягоных пасажыраў, сярод якіх дзеці 9 і 5 гадоў шпіталізаваныя. БПЛА, што напярэдадні заляцеў у Літву з тэрыторыі Беларусі, ёсць расійскім беспілотнікам «Гербера», заявіла міністрка абароны Літвы Довіле Шалакіене. Мы можем пацвердзіць, што гэта Гербера. У такога дрона можа быць рознае выкарыстанне. Цяпер высвятляецца, з якой мэтаю ён быў выкарыстаны. На гэты момант у нас няма звестак, якія пацвярджаюць, што ён быў наўмысна адпраўлены на нашу тэрыторыю. Літоўскія ўлады разглядаюць цяпер некалькі версій ўтрапляання беспілотніка на тэрыторыю краіны. Сярод іх страта кантролю над БПЛА ды выведная праца. Гербера – расійскі дрон-імітацыя іранскага «Шахеда». Гэта танны беспілотнік з фанеры і пенапласту, які робяць на заводзе ў Ялабузе. Герберу выкарыстоўваюць для перагрузу украінскай супрацьпаветранай абароны падчас расійскіх паветраных удараў. Дональд Трамп расчараваны ў Расіі. Амерыканскі прэзідэнт у інтэрв'ю тэлеканалу NBC выказаў незадаволенасць дзеяннямі Крамля ды паабяцаў зрабіць, цытата, «важную заяву» датычна Расіі ў панядзелак 14 ліпеня. Падрабязнасцяў сваёй заявы Трамп не раскрыў, аднак у тым жа інтэрв'ю ён паведаміў, што ЗША падпісалі з НАТО дамову аб пастаўках амерыканскай зброі ва ўкраіну, якія будуць аплачаныя з бюджэту альянсу. Са словаў Трампа, у гэтай пастаўкі будуць уваходзіць і сістэмы супрацьпаветранай абароны «Пэтрыят». Прадуктыўны дзень для беларускага футболу. Напярэдадні ўвечары усе 3 клубы, што стартавалі ў першым адборачным раўндзе Лігі канферэнцыяў, атрымалі перамогі над сваімі супернікамі. Градзенскі «Нёман» з мінімальным адрывам перамог у Ерэване мясцовы «Урарту» з лікам 2-1. «Тарпеда Белас» упэўнена дамінавала над работнічкамі з паўночнай Македоніі і аформіла 3 безадказныя галы. А берасцейская «Дынамо» літаральна на апошніх секундах выцягнула перамогу 2-1 над чарнагорскім «Сут'еска». Улады Беларусі плануюць чарговае новаўвядзенне «Адзіны дзень прыборкі». Ініцыятыва, што нібыта мусіць дапамагчы грамадзянам зразумець, калі, дзе і як прыбіраць у кватэры, на лецішчы або ў двары.
Вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кнырович у сваёй аўтарскай калонцы на нашым сайце параўнаў такую ідэю з вяртаннем у часы савецкіх суботнікаў. Аднак, зазначае эксперт, цяпер іншы час. Людзі жывуць паводле розных працоўных графікаў, таму чыноўнікі пастанавілі, пара спарадкаваць усё. І праз абмеркаванне абралі чацвер для навядзення чысціні. Пры гэтым новыя правілы добраўпарадкавання, уведзеныя ў траўні, ужо распісваюць нават вышыню травы ў агародзе ды форму насыпаў з будматэрыялаў. Што стаіць за гэтую ініцыятыву? На думку Александра Кныровіча, найперш патрэба прадэманстраваць, што ўсё пад кантролем дзяржавы. За парадкам сочыць строга і дакладна. Больш разважанняў эксперта на нашым сайце. У Віцебску прайшло афіцыйнае адкрыццё фестывалю «Славянскі базар». У вітальным слове Лукашенка зрабіў некалькі неадназначных заяваў. Сярод іншага дыктатар не хаваў, што гэтая культурніцкая падзея ёсць працягам палітыкі ягонага рэжыму. Говорят, славянский базар вне политики. Нет, это самая главная политика. Это истоки той политики, которую мы, главы государств, не только славянских, как мы уже видим, народов, будем реализовывать. Это родник, отсюда все начинается. Поэтому это большая политика. Падчас сваёй прамовы пад скляпеннямі летняга амфітэатру Лукашенка параіў гледачам не перажываць і не расстройвацца, калі глядзіце тэлевізар. А таксама закрануў тэму развіцця нейрасетак. Са словаў Лукашэнкі, ён вывучаў штучны інтэлект у Арабскіх Эміратах, як толькі той з'явіўся. Распавядалі яму пра такія тэхналогіі і прадстаўнікі Кітаю ды ЗША. А сёння, непадалёк ад беларускай мяжы, у мястэчку Грудак на Падляшшы распачнецца фестываль абуджаных тутака. Як заяўляюць яго арганізатары, найбуйнейшы беларускі оўпэн-эйр па-за краінаю. У эфіры праграмы «Студыя Белсат» мае калегі запыталі ў старшыні фундацыі тутака Паўла Станкевіча, чаго чакаць гледачам ужо 5-га паводле ліку фестывалю. У гэтым годзе у нас будзе 25 гуртоў выступаць на 2 музычных сцэнах. На 3-й сцэне дадаткова і ў намёце адным велізарным і ў яшчэ іншых некалькі кропках будзе агулам 52 іншыя актыўнасці, такія як дыскусіі, такія як майстар-класы для дзяцей, заняткі для дзяцей, лекцыі, сустрэчы, прэзентацыі і шмат чаго. Таму, глядзі, 25 гуртоў, 52 розных іншых падзеяў і дадаткова асобнай кропкі ці кірмаша, ці асобнай кропкі іншых НДА. У суботу гасцей тутакі чакаюць і сустрэчы з зоркамі Белсату. Напрыклад, камандую вандроўнікаў з праграмы «Падляшскія вакацыі», якія працягваюць падарожжа польска-беларускім памежам. У новым выпуску горад Радзівілаў, славянская альтэрнатыва навагодняй ялінцы і парады, куды варта вешаць саламянага паўка. Акрамя таго, маленькі падарунак для гледачоў, прэм'ера песні ад Улі і Іллі. Прадстаўляем фрагмент, а цалкам новы трэк ды ўвесь выпуск глядзіце на YouTube-канале Белсат Лайф. Добрый вечер. Я Уля Павлович з гурта «Теста». Вось моя новая песня. Давай! Май порой в оксамитовом сне. И штамруется мне, штамруется мне, не штамруется мне. Паўнейшая інфармацыйная карціна дня ў вечаровых выданнях праграмаў «Аб'ектыў» і «Студыя Белсат». Заклікаю вас падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату, калі для вас гэта бяспечна. Я на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.